Генеральная ассамблея Организации Объединенных Наций закликала спыніць экспорт зброі ў Мьянму, дзе на пратэстах загінула больш за 8 сотен чалавек. Адзінай краінай, што прагаласавала супраць прыняцця рэзалюцыі, сталася Беларусь. Вітаю, шановне гаспадарства, у эфіры «Аб'ектыў», з вами Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Лукашенко адмаўляецца прымаць самалёты, якія ляцяць цераз тэрыторыю Украіны. Мы можем рабіць што заўгодна, і нам нічога не будзе, але нам нічога не будзе, гэта неправда, тому што яно ўжо ёсць. Заробкі медыкаў растуць у справаздачах, а што ў рэальнасці? Уже начинаются пересчеты, уже начинаются вычисления каких-то понижающих коэффициентов, где-то уменьшение надбавок, уже не всем платят. 97-е ўгодкі з дня народзінаў Васіля Быкова. Гэта апостал, гэта чалавек, які калі не больш за ўсіх астатніх герояў зарабіў для Беларусі. Шведская кампанія «Скандия Стил» спыняе супрацу з беларускім металургічным заводам. Шведы адмаўляюцца размяшчаць заказы праз тое, што на прадпрыемстве зафіксаваныя масавыя парушэнні правоў работнікаў. Пра гэта шведскую кампанію інфармавалі няўрадавыя арганізацыі і беларускія дыяспары. У адказе, адрасаваным прафесійнаму звязу беларусаў у Вялікай Брытаніі, «Скандия Стил» адзначыла, што сур'ёзна ставіцца да існых выпадкаў пераследу працаўнікоў. Менавіта таму рада дырэктараў шведскай кампаніі намерылася паступова адмовіцца ад прадукцыі беларускага металургічнага заводу. У другім дзіцячым шпіталі ў Менску Александр Лукашенко паскардзіўся на закрытае неба ўкраіны. Беларускія самалёты вымушана аблятаюць тэрыторыю паўднёвай суседкі яшчэ з канца траўня. Аднак захады ў адказ анансаваныя толькі цяпер. Маўляў, Беларусь не будзе прымаць самалётаў, якія ляцяць праз тэрыторыю Украіны. Што азначае чарговая прапанова Лукашэнкі, распавядзе Ірына Карніенка. Вы видите, как гадко поступила Украина. Вы смотрите, мы здесь спасаем их людей. Пасля закрыцця еўрапейскімі краінамі, у тым ліку Украіны, свайго неба для Беларусі, яшчэ больш цікавым кірункам для беларусаў сталася Турцыя. З аднаго боку, як адчыненае акно ў Еўропу, а з іншага, як рэдкі дасяжны кірунак для беларускіх чартараў. Цяпер самалёты Беларусі лётаюць у Турцыю праз тэрыторыю Расіі, таму часу пералёт забірае больш. Есть сборы, которые связаны как раз с использованием воздушного пространства, но с точки зрения себестоимости авиабилета, то от 30 до 50% стоимости билета как раз в первую очередь зависит от авиационного топлива. Каждую минуту лишнюю, которую самолет находится в воздухе, он использует больше топлива. Это, конечно, влияет на стоимость билета, которая в конечном итоге влияет и на пассажира, который за этот билет платит. Беларускія туроператары паведамілі пра падвышэнне коштаў на чартарныя рэйсы да Турцыі на $50. Няўжо Александр Лукашенко гэткім чынам абараняе фінансавыя інтарэсы беларускіх пассажиров? Раз Украина закрыла нам пролет, то мы с Украины не будем просто принимать самолеты. То есть надо создать равные условия для наших самолетов Белавия. Если мы этим путем летим, то мы заставим и других летать этим путем к нам в Беларусь. Як до такой идеи Александра Лукашенко ставятся белорусы? Мы запытались на улицах Менску. Пока это звучит как бессмысленное какое-то решение, которое ни к чему хорошему по итогу не приведет, как и многие другие решения. Я логики вообще в этом не вижу, и нам ее даже не транслируют. Безумные решения у него, любые. Они никак с логикой вообще не связаны, так что их невозможно понять нормальному человеку. Спутник Илона Маска, он еще не собирался сбивать там, я что-то тоже слышал. Несвоевременные, необоснованные и необдуманные решения. Потому что это похоже на выстрел себе куда-нибудь очень мягкое,
и чувствительное место. Узаемнае закрыццё паветранай прасторы паміж Беларусю і Украінай пакіне магчымасць перамяшчэння толькі чыгуначным і наземным транспартам. Раней Менск выкарыстоўваўся авіяпасажырамі з Расіі і Украіны ў якасці транзітнага габу. Цяпер гэтую ролю будуць выконваць іншыя гарады – Варшава, Стамбул або Кішынёў. В первую очередь, конечно, такие решения – это решения как раз плоскости политики, вот, потому что каждая страна сама имеет право принимать решения, разрешать или не разрешать полеты в те или иные страны. С точки зрения как раз вот, не политики, а больше безопасности полетов, то для этого есть соответствующие органы. Вот есть Международная организация гражданской авиации ИКАО. Супроць каго накіраваныя захады, што анансаваў Лукашенко, калі украінскія ды еўразвязаўскія самалёты і без таго не летаюць у Беларусь 29 траўня. Імаверна, гаворка пра авіялайнеры кампаніяў, што рэалізуюць рэйсы ў Беларусь з трэціх дзяржаваў праз тэрыторыю Украіны, як, да прыкладу, турэцкія авіялініі. Можна тлумачыць гэта там эмацыйнымі рэакцыямі там беларускага боку, ну і таким паказваннем такой сваёй брутальнасці на там міжнароднай ноце. Мы можем рабіць што заўгодна, вот як бы, і нам нічога не будзе, як бы адказ. Але вот нам нічога не будзе, гэта неправда, тому што яно ўжо ёсць. Напярэдадні ў Верхоўную Раду Украіны унеслі праект пастановы аб спыненні з Беларусю дыпламатычных дачыненняў і аб непрызнанні вынікаў прэзідэнцкіх выбараў летась 9 жніўня. Яшчэ раней МЗС Украіны запатрабавала ад уладаў Беларусі пракаментаваць інфармацыю пра візіт у Менск гэтак званай пракуратуры самаабвешчанай ЛНР. Чацвёрты санкцыйны пакет еўразвязу гэтаксама наступству паветранага пірацтва. У той жа час Беларусь спрабуе адказаць санкцыямі ў адваротны бок. Прагматычна гэта абсурдныя дзеянні, якія па-першае нічога не вырашаюць для ўнутранай сцэны у Беларусі для кантролю там вот палітычнай сітуацыі тут, але яны з'яўляюцца наўпростым парушэннем там міжнародных нормаў і просто пагаршаюць такі міжнародны імідж Беларусі, які так дрэнны ў гэтай сітуацыі. Пакуль Александр Лукашенко заяўляе пра чарговыя забароны для іншых краінаў, паводле крыніц Белсату, кіраўніцтва Белавіі збірае сярод працаўнікоў подпісы ўжо пад другім зваротам у Арганізацыю Аб'яднаных Нацыяў. У ім авіякампанія скардзіцца на парушэнне правоў і свабодаў, а таксама просіць адмяніць прынятыя ў дачыненні Беларусі абмежаванні. Ірына Карніенка, Белсат. Амаль на траціну за мінулы год выраслі заробкі дактароў, рапартаваў Нацыянальны статыстычны камітэт. Напярэдадні Дня медыка дзяржава адкрывае дыскусіі датычна праблемаў у медычнай галіне. Эксперты Белсату скажуць пра тое, чаго на гэтых форумах абмяркоўваць не будуць. Юлія Цальпук. На пачатку пандэміі каранавірусу медыкі не рваліся працаваць з ковіднымі пацыентамі. Цяпер бяруцца. Адныя перахварэлі, іншыя прышчапіліся. За працу з інфікаванымі каранавірусам атрымліваюць даплаты. Уже начинаются пересчеты, уже начинаются вычисления каких-то понижающих коэффициентов, где-то уменьшение надбавок, уже не всем платят. Стараются экономить на всех этапах, которые только возможно. Напярэдадні Дня медыка дзяржава запэўнівае, што надбаўкі за ковід захаваюцца да канца пандэміі. Белстат жа падкрэсліў, у першы год змагання з каранавірусам 2020 на 30% вырас сярэдні налічаны заробак медыкам і склаў 1144 рублі. Па выніках красавіка 2021 года 1400 рублёў. Рост аплаты працы ў медычнай галіне адзначаў і Александр Лукашенко яшчэ летась у лістападзе. Министр мне доложил, по средней зарплате с учетом ковидных выплат по системе здравоохранения. Это то сегодня, что мы хотели иметь на конец будущей пятилетки. И для меня сейчас важно, вот как сохранить этот уровень. Нават пры такім росце за мінулы год заробкі беларускіх медыкаў усцяж значна адстаюць ад суседзяў. Апроч Украіны, дзе бачым розніцу, толькі ў 35 рублёў. У Расіі медыкам плоцяць удвая больш, у Польшчы утрая больш і ў 10 разоў вышэйшыя сярэднія заробкі нямецкіх медыкаў. Урачы-спецыялісты зарабляюць у разы больш. Лекар-рэаніматолог Ростислав Савіцкі кажа пра новую рэформу ва установах аховы здароўя. Последний месяц нам активно продвигают тот план, что будет увеличивать премии, но снижать интенсивность работы. То есть надбавка за интенсивность будет переходить в премии. Все это сделано, скорее всего, ради того, чтобы потом эти премии можно было лишать, и чтобы это было более существенно и более било по карману людей.
Ад профільнага кіраўніцтва і Аляксандра Лукашэнкі мы чулі зусім іншыя планы па рэфармаванні, павышаць заробкі перадусім лекарам, змяняць на сучаснае састарэлае абсталяванне, правесці кампанію за здаровы лад жыцця. На справе тое, што робяць беларускія ўлады, яны стараюцца, як у пенсійнай сістэме, сістэме адукацыі, так званых сацыяльных сектарах, захаваць старое, савецкае, як Лукашенко кажа, савецкія інвестыцыі. Вось таксама ён кажа наконт савецкай медыцыны, не заўважаючы, не звяртаючы увагі на тое, што ёсць сучасныя тэхналогіі, што трэба радыкальна змяніць падыход да фінансавання, трэба ўсталяваць кантакты ўпрост паміж пацыентам, чалавекам і лекарам, трэба тут рабіць элементы канкурэнцыі. Нягледзячы на скандальна вядомы судовы разбор, названы ў медыях справаю медыкаў, у сістэме дзяржзакупак нічога не змянілася, кажа эканаміст. Нічога не зрабілася. Фармацевтычны рынок быў, застаецца пад жорсткім кантролем, закупкі медыцынскага абсталявання таксама, ёсць аграрна, ёсць медыцынскія. І гэтыя людзі, яны проста выганяюць сістэмы добрых лекараў, сумленных. Паводле міжнароднай арганізацыі Amnesty International, на медыкаў у Беларусі ціснуць за праўду аб праблемах падчас пандэміі, як недахоп абмундзіравання і сапраўдная прычына сконаў, а таксама суды і звальненні лекараў, якія не жадалі рабіць на паперы алкаголікаў і наркаманаў з пратэстоўцаў. Юлія Цельпук, Белсат. Горш, чым у Менску, у нас няма нідзе. Гэтак Лукашенко ацаніў сістэму аховы здароўя ў сталіцы, ды традыцыйна загадаў яе палепшыць. Падчас сустрэчы з Лукашенком медыкі другога дзіцячага шпіталю ўзнялі пытанне каронавіруса. На балючую тэму Лукашенко рэагаваў жартамі. Мы привились потом, после того, как переболели. У тебя антитела исчезли после болезни? Ну, были, но никто же не определил, какое их должно быть количество. Так ты бы у меня спросил, я тебе скажу. А сколько у тебя было антител? 8, ну это можно. У меня 25 было месяц назад. Но я подпитывался, будучи в красных зонах. Медыкі адзначылі, што ў суседняй Расіі ўлады ўводзяць абавязковую вакцынацыю, ды запыталіся, ці не плануецца ў нас гэткая захада. Лукашенко адказаў, што не бачыць у гэтым неабходнасці. Са снежня, калі пачалася вакцынацыя ў Беларусі, 2 дозамі прышчапілі менш за 5% насельніцтва. Для параўнання, у Літве вакцынаваная амаль траціна насельніцтва. У Латвіі чвэрць, у Расіі 10%. Абавязковую ж вакцынацыю ўвялі ў 7 рэгіёнах Расійскай Федэрацыі. Арганізаваць яе даручылі кіраўнікам прадпрыемстваў. Пры невыкананні працадаўцам пагражаюць штрафы і нават прыпыненне дзейнасці, а працаўнікам адхілення ад працы без захавання заробку. На гэткія захады расійскія ўлады пайшлі праз рэзкі ўздым захворвання. Толькі за апошнія 2 дні смяротнасць праз каронавірус у Расіі ўзрасла на 14%. Адкрыць межы і дазволіць беларусам вольна перамяшчацца. З гэткімі патрабаваннямі на памежнай для Літвы і Беларусі тэрыторыі сабраліся пікетоўцы. Удзельнікі акцыі на 2 гадзіны заблакавалі дарогу ля пункту пропуску Лаворышке-Скатлоўка. Раней Літва не дазваляла блакаваць дарог на памежжы. Сёння ўпершыню акцыя адбылася са згоды ўладаў суседняй краіны. На площади Белгороды с песней, что близко сафо. В этой акции, как и во всех акциях, которые проходили на протяжении этих 12 дней, нет ни организаторов, ни координаторов. Тут есть участники, есть неравнодушные люди, есть активные белорусы, которые помогают донести месседж всех белорусов, которые находятся по ту сторону границы, всех белорусов, которые вынуждены находиться здесь, до не только ЕС, но и до всего мира. Чтобы люди не успокаивались, чтобы люди поняли, что нужно предпринять активные действия для того, чтобы ситуация в Беларуси менялась к лучшему. Я думаю, добьемся того, чтобы границы открыли, чтобы 30-я статья Конституции Республики Беларусь, в котором прописано, что каждый гражданин Республики Беларусь имеет право на беспрепятственный въезд и выезд из Беларуси, оно будет гарантировано. Сёння спаўняецца 97 гадоў з дня нараджэння Васіля Быкова. З гэтай нагоды ў музеі лецішча народнага пісьменніка Беларусі ў Ждановічах распачаліся традыцыйныя быкаўскія дні. Гасцей чакае выстава партрэтаў Васіля Быкова, якія стварылі беларускія мастакі ў розных жанрах. Пабачыць творы можна да канца чэрвеня.
разважаў пра асобу Васіля, што это асоба вельмі высокадухоўная, светлая, нягледзячы на тое, што ён закранае якраз ва ўсіх амаль што творах пра вайну, ён вот якраз і закранае праблему вот этой выбару, кім быць чалавеку. Пакуль мы яго памятаем, як у нашай крыўскай традыцыі, да? Пакуль мы памятаем чалавека, ён жыве недзе ў славе, ён жыве недзе недалёка ад нас і дапамагае нам. Я думаю, што ён бачыць, што яго любяць, ён бачыць, што да яго прыслухоўваюцца, і мы абавязкова будзем такімі, якімі ён хацеў нас бачыць. Наступныя дні ў Беларусі будуць спякотныя. На заўтра прагназуюць нават плюс 33. Абвесцілі аранжавы ўзровень небяспекі. Каб вытрымаць гарачыню, медыкі раяць піць паболей вады і насіць капялюш. Я ж з вамі развітваюся і зычу добрага вечара.